Шчаслівы той, хто з поля ідучы, вялікі крыж узяў сабе на плечы, каб ціхаму Хрысту дапамагчы, каб з ім прайсці лёс цяжкі, чалавечы. Ці ведаў гэты просты земляроб, свой працадзень апоўдні завяршыўшы, што на вачах яго Збавіцель Бог упаў пад крыжам, рукі апусціўшы. Напэўна, чалавек сумленна жыў, бо не здарма ён палюбіўся Богу. Святыню ўсіх святыняў заслужыў Гасподні крыж панесці на Галгофу. У кожнага уласны хрэсны ход, свая Галгофа з болем нецярпімым, але наперадзе Христос, наш Бог, і крыж, і нас саміх нясе на спіне.